раёна можна ўбачыць рэдкі драўляны абутак, які насілі жыхары заходняй Беларусі. Патрымаць у руках каменную сякерку альбо іншыя прылады працы, якія захавалі свой аўтэнтычны выгляд. Этнаграфічны музей спадчыны ў сярэдняй школе нумар 40 ствараўся з мэтай захавання знікаючага побыту беларускіх сялян, іх традыцый, асаблівасцей рамёстваў, вядзення хатняй гаспадаркі. Не забыліся тут і пра духоўную культуру, абрады і звычаі. Сёння і мы з вамі акунемся ў гісторыю. Музей у 40-й школе адкрыты 30 снежня 2020 года. Да гэтага часу дзейнічаў музейны пакой. Экспанаты збіраліся на працягу многіх гадоў. Аснову выставы складаюць прадметы, якія выкарыстоўваліся ў сем'ях беларускіх сялян у 19-20 стагоддзях. Многія з гэтых рэчаў выйшлі з паўсядзённага ўжытку, але складаюць важную частку этнаграфічнай спадчыны народа. На сегодняшний день в нашем музейном покое наличивается 128 экспонатов основного фонда и 18 экспонатов допоможного фонда. Все эти экспонаты приносили вучни нашей школы, батьки приносили, приносили наставники и работники школы, за что им великий дякую. Вось. Экспонаты розныя, ёсць экспанаты драўляныя, ёсць экспанаты з гліны, ёсць экспанаты з чыгуну, з жалеза. Усе тыя прылады працы, якімі карысталіся, ды і на сённяшні дзень яшчэ карыстаюцца нашы беларусы. Першая палова музея прадстаўляе сабой хату селяніна. Экскурсаводы-школьнікі раскажуць гасцям аб асноўным абсталяванні жылля нашых продкаў. Заходишь у хаты белоруса, и своим теплом сустракаюсь не только господры, але и она. Печь. Я нагрела и кормила, лячила от простуды, рассказывала казки маминым голосом и тихо заколыхвала у теплом позброку. Давайте уявим, як потрескваюць дровы у печи, як тепло каля жовтых языков полымя, и отчуем пах нашей белорусской бульбы. Макота. Каля печы гаспадыня звычайна размяшчала ўсе кухонныя прылады, напрыклад, чыгуны. Імі карысталіся, каб гатаваць стравы. Былі чыгуны розных памераў і колераў. Ставілі ў печ і даставалі з печы чыгуны вілкамі. Найчасцей за ўсё ухватам. Гэта пячны інвентар для падхвату гаршкоў. Паўкруглы жалезны рагач пасаджаны на доўгае драўлянае цаўё. А для захоўвання вадкасцяў прызначаліся збаны – гліняныя вырабы з ручкамі ці без іх. З драўляных вырабаў можна вызначыць ступу, якая выкарыстоўвалася для апрацоўкі зерня на крупы. Адметнасць ступы ў тым, што яна зроблена з цэлага ствала дрэва. Яшчэ адна цікавая рэч – гэта начоўкі – карытападобныя пасудзіны з адкрытым шырокім верхам. Ночвы або драўляныя начоўкі. У іх мылі посуд, бялізну, гатавалі мяса для каўбас, замешвалі цеста і купалі дзяцей. Таксама ў музеі ёсць старадаўнія прасы. Яны найчасцей за ўсё былі з драўлянай ручкай, адтулінамі для паветра, у сярэдзіну якога засыпалася гарачае вуголле і выкарыстоўваўся прас для разгладжвання бялізны і адзення. Ёсць каля печы і мужчынскія прылады працы. Гэта каменны малаток, якому вельмі шмат стагоддзяў. Многа хто ім, напэўна, карыстаўся, працаваў, і вось ён дайшоў да нашага часу. Вось такі драўляны абутак. Здаецца, што гэта казачны абутак, а на самай справе гэта дзеравякі або дзеравяшкі, або яшчэ называлі іх абіякі. І вось такі абутак насілі не так і даўно людзі. Пасля Вялікай айчыннай вайны, калі была разруха і быў голад, а гэта ўсяго 86 гадоў назад, людзі, нашы беларусы, хадзілі вось у такім абутку. Усе мы, напэўна, чыталі ў вершах, ведаем з літаратуры, ведаем з мастацкіх фільмаў, што быў цэп, але мала хто яго бачыў. Вось такі цэп прынеслі нам у музей.
Це у вельми добрым стане, але на своим житті, напевно, немало зерня було перемолочено и немало было отримано хлеба, дякуючи ось такой нехитрой приладі праці, якая складається з двух паличок, зв'язаних поміж собою скурою. Розкажуть у музеї і об речах, які допомагали робити хліб. Збоку на стіні сівалка. Сіяти хліб завсюди треба. Решета, каб буйною дробязе ділити. Ну і короби. У коробах, звичайно, заховувалося зерні, крупи і мука, каб у дірці потім її замісити. Так, хліб і бульба – це основні страви білорусів. С хлеба починались і заканчувалися сняданок, обед і вечера. Ён супроваджав селяніна у полі. З хлебом і соллю сустракалі і проводзілі дарагіх гасцей. З ім гулялі вяселлі і хрэсбіны. Хлеб здаўна беларусы пяклі самі. Хлеб у нас жытні, вельмі духмяны. Пяклі яго, калі печ ўжо была выпалена. І з яе вымецена вуголле. Дзешта ставілі ў рошчыну, цеста вымешвалі. Селяніну не заўсёды даводзілася ўжываць чысты хлеб, які пяклі толькі з мукі, без прымешак. Частыя неўраджаі, стыхійныя бедствы, беднасць вымушалі выкарыстоўваць у ежу розныя яго варыяцыі. Перадовы хлеб выпякаўся з непрасеянай жытняй мукі. Напушаны хлеб, зерне пасля малацьбы не прасейвалася зусім, а толькі чысцілася ад буйнога смецця і пустых каласоў. Паловы хлеб складалі з жытнай мукі толькі на палову. Другую палову складалі ўзятыя паасобку або замешаныя адзін з адным авёс, ячмень, пшаніца, рэчка. Бульбяны хлеб пяклі з жытнай мукі і вараныя або перацёртыя на тарцы сырой бульбы. Нягледзячы на прыемны смак, такі хлеб даволі хутка чарсцвеў і праядаўся. Мякіны хлеб пяклі ў неўраджайныя гады або вясной, калі збожжа не было. Асновай такога хлеба з'яўлялася ячменная, пшанічная або жытняя мякіна. Мука выкарысталася толькі для таго, каб гэта ўсё зляпіць. Бывала, што і такога хлеба не хапала. Тады да жытняй мукі дадавалі лісце шчаўя, лебяды, мёрзлую бульбу ці жалуды. Адным з галоўных месцаў у хаце быў чырвоны кут. Тут размяшчалі абразы, свечкі, кнігі з малітвамі. Чырвоны кут аздаблялі ручніком. Тут таксама стаяў стол, яго засцілалі абрусам, настольнікам. Гэта тканы вязаны або плецены выраб, упрыгожаны вышыўкамі. У чырвоным куце музея «Спадчына» знаходзіцца адзін з унікальных экспанатаў. Гэта жыццё святых свяціцеля Дмітрія Растурскага «Сінтябр». Чым унікальна кніжка? Тым, што яна вельмі добра захавалася. Я дзецям паказваю заўсёды старонкі і кажу, паглядзіце, ніхто не нарысаваў, не захіліў староначку, уся яна акуратненькая. Гэта ад часу яна ўжо пажоўкла. А чым унікальная? Тым, што выдадзеная кніжка ў 1903 годзе. То есть гэтай кніжцы больш за 100 гадоў. Недалёка ад печы размяшчалася калыска. Люлька, калыска, зыбка. Называлі яе па-рознаму. І вісела яна, звычайна, каля ложка маці бліжэй да печы. Таму што было тут цяплей. Ды і калі маці каля печы працуе, калыхнула дзіця, вось яно і не плача ўжо. Гэтая зыбка прынесена нам Сарасек Светланы Валентиновны, настаўніцай нашай школы, якая сама гадавалася ў гэтай зыбцы. Маці яе гадавалася, ды і бабуля. Цяжка палічыць, колькі ёй гадоў. І як шанавалі людзі раней рэчы, зробленая на злыка і захавалася да нашых дзён. Другі раздзел экспазіцыі прысвечаны ролі лёну ў жыцці чалавека. У музеі ёсць сапраўдная церніца – драўляная гарызантальная двухрэбравая прылада для першапачатковай перапрацоўкі льну. Таксама і прасніца для прадзення воўны. Лён – старажытная культура. Яго ведалі людзі тысячы гадоў таму назад, калі яшчэ карысталіся каменнымі прыладамі ў гаспадарцы. Гэтая расліна дала матэрыял для замены звяных шкур, у якіх хадзіў тады чалавек. Пасееш лён – збярэш золата, гаварылі людзі.
Але гэтае золата давалася вельмі цяжка. Лён рвалі, мачылі, сушылі, на церніцы мяўцы мялі, траплом трапалі, на грэбні часалі, малымі грабнямі перачэсвалі. Былі ў сялян два віды калаўротаў для механізаванага прадзення лёну і воўны ў хатніх умовах. Калаўрот-стаяк выкарыстоўваўся ў заходніх раёнах Беларусі, а калаўрот-ляжак ва ўсходніх і паўночна-ўсходніх раёнах. Ніткі трэба было перамотаць пры дапамозе матавіла. Было яно і зусім простае, з трох палачак, і больш складанае, з ручкай. А вось яны, ніткі льняныя. Яны мацнейшыя за шарсцяныя ў 3 ці 4 разы. Сукала – прылада для намотвання насупвання нітак на цэўкі. У скрынцы звычайна захоўваліся цэўкі і купкі нітак. Цэўка – гэта драўляная палачка з утаўшчэннямі на канцах, на якой намотвалі, насупвалі пражу. Чаўмок – ткацкая прылада для пракідання утку ў працэсе ткання. У экспазіцыі шмат даматканых рушнікоў, як і льняных, так і з воўны. Кожны з іх меў сваю назву. Набожнікам чырвоны кут упрыгожвалі, святочным у вялікія святы карысталіся, на падножніку маладыя стаялі, трапкачом выціралі посуд і рукі, пасцянымі ручнікамі карысталіся падчас вялікага посту. Ёсць у музеі і экспанаты, якія чакаюць свайго часу. На сённяшні дзень наш музей – гэта не вельмі вялікае памяшканне, і таму ткацкага стана або кроснаў, як яшчэ іх называюць, у нашым музеі няма. Стаяць у нас вось толькі дэталі – гэта бёрда і нечаўніцы. Але ў гэтым годзе наш новы дырэктар Рыбко Александр Васильевич набыў нам кросны. Займаюць яны вялікі кут, таму паставіць тут мы іх не можам, пакуль што яны ляжаць ціхенька у цёмным куце прыхаваныя. Вось, і таму вырашылі мы адкрыць яшчэ этнаграфічны кабінет. У этнаграфічным кабінеце будуць стаяць кросны і будуць яшчэ выставляцца тыя экспанаты, якім тут не хапіла месца, якія тут не могуць быць выстаўлены. Акрамя аглядавых і тэматычных экскурсій, тут таксама існуе праект «Музей у чамадане». У сярэдняй школе нумар 40 больш за 3000 навучэнцаў. І таму некаторым з іх прапануюць такі экспрэс-варыянт знаёмства з экспазіцыяй. Таксама пры музеі дзейнічае гурток «Спадчына», дзе школьнікі знаёмяцца з беларускімі песнямі, абрадамі, гульнямі і святамі. І на самой справе гэта вялікая і цікавая праца – пазнаць і захоўваць сваю спадчыну.